Набліжэнне новага года, безумоўна, кожнаму паляпшае настрой. Усе мы знаходзімся ў чаканні падарункаў і прыемных уражанняў. Сюрпрыз для сваіх навучэнцаў сёння падрыхтавалі ў аўташколе Гомель Аблаўтатранса. Правядзенне святочных акцый, прымеркаваных да Дня Святога Валянціна альбо 8 сакавіка, ў аўташколе стала традыцыяй. А вось падарунак да новага года будучым вадзіцелям зрабілі ўпершыню. Тэрыторыю аўтадрома, дзе праходзіць практычная частка экзамену, упрыгожылі навагодняй сімволікай. Натхняли молодых людей перед початками испытов Дед Мороз и Снягурка. Тым, кто проходил выпробование поспяхова, яны вручали подарунки. Дарэчы, многим святочная атмосфера допомогла пераодолеть хваляванне. Однак яна не поуплывала на строгость инструкторов при проведении экзамену. И он проходил по всех правилах, як и у любы інший день. Такие вот приятные моменты мы всегда стараемся подчеркивать, чтобы люди почаще улыбались, и у них было прекрасное настроение. А с этим настроением, когда они идут на экзамен в ГАИ, у них гораздо все лучше получается.